Гэта рацыя, вядоўца Евген Волошин, наш гость, аналітык, баец палка Каліновскага Вадзім Кабанчук. Вітаю вас. Добрый день. Спадар Вадзім, чытаючы медыі украінскія, сітуацыя там, прямо скажам, кепская. Ну а калі ва ўкраіне будзе кепска, то пякельная сітуацыя будзе і ў Беларусі, гэта відавочна. І вось расейцы, па сутнасці, адкрылі чарговы фронт на поўначы, лезуць як прусакі на Харкаў, рыхтуюцца да ўдару па Сумах. Ну, сітуацыя выглядае, нават такія ёсць ацэнкі, што яна будзе крытычнай. Што ўвогуле адбываецца, як вы гэта бачыце? Глядзіце, каб было зразумела нашим глядачам, фронт на поўначы русакі не адкрылі. Ён там был ад самого пачатку 22-го года. Актывізавалі. Актывізавалі, так, можна сказаць. Увесь час там адбывались выхады ДРГ груп, увесь час былі прыкардонныя перестрэлкі, увесь час было баі, адбывались той ці іншай інтэнсіўнасці. Таму зараз гэтыя некалькі памежных сёлаў, которые яны захапілі, которые былі фактычна ў шэрай зоне, гэта яшчэ не, ну, я бы не збіраў хмары і не казаў, што нейкая крытычная сітуацыя. Мы яшчэ павінны памятаць, што зараз ідзе вайна, в тым ліку інфармацыйная, і інфармацыйная кампанента, она вельмі важна. Так вось вораг зараз разганяе менавіта гэту хвалю панікі, каб як бы прыменшыць баявы дух і нагнаць такія апакаліптычныя настроі ў грамадстве. Ну, але гэта все ідзе з украінскіх медыяў. Я не кажу пра газету «Известия», «Взгляд» і тэлеграм-каналы расійскіх прапагандыстаў. Гэта пачытаўшы украінскія медыі, жыць не хочацца. Вы памятаеце, калі у нас была пандемія коронавіруса? Все былі выдатнымі вірусолагамі, но зараз все сталі выдатнымі вайсковымі экспертамі. Таму не здзіўляйцесь, што Украіна – это дэмакратычная краіна, в якой працуюць, нават нягледзячы на вайну, безліч розных, як тут кажуць, інфармацыйных джерел, крыніц. І таму тут меркаванні у всех могуць быць розныя. Пераправярайце все крыніцы з некалькіх ракурсаў, глядзіце з некалькіх пунктаў гледжання на любую сітуацыю. Ну, галоўнае просто, самае горшае, што мы можам зрабіць, гэта просто упасці зараз в эту хвалю роспачы, і мы будзем дзейнічаць тады в парадзігме повесткі рашыстаў, якія, в прынцыпе, і разганяем. Таму назіраем за сітуацыяй, няма ніякай крытычнай сітуацыі, і украінская армія гэта адна з лепшых армій на прасторе, напэўна, зараз Европы. Я еще кажу, у меня бацька просто вайсковы был, і я ведаю, што як ставились до украінскіх байцоў в савецкай арміі, яны лічылись лепшымі бойцамі, лепшымі ваярамі. Тое самае зараз. Магчыма, пачынаецца дынамічная сітуацыя. Як вы лічыце, якія перспектывы для Беларусі? Чаго нам чакаць вось у найбліжэйшыя месяцы, паўгода? Ну, я пакуль не бачу сцэнароў дынамічных змен в Беларусі на бліжэйшыя полгода, таму што рэжым працягвае дзейнічаць у рэчышчы марыянеткі, што датычна да Расійскай Федэрацыі. Яны всеми силами падтрымліваюць вайну в Украіне. Абаронка беларускага рэжыму працуе в інтарэсах Расійскай Федэрацыі. На головы украінцаў, украінскіх воінаў сыплюцца боепрыпасы і выкарыстоўваецца вайсковая тэхніка, якая вырабляецца в Беларусі. Таму я просто так хочу нагадаць беларусам, што вы ж не думаеце, што вы там отседзіцесь за фіраначкай ціхенечка. Мы тут не при справах. Не, господарство, вы уже при справах. Потому что менавіта вашими руками и вашей працай, я маю на увазе тых, хто зараз радуецца, магчыма, вялікіх заробкам на прадпрыемствах абаронкі беларускай. Бумеранг вернецца. І вы просто не ведаеце, з якой эмоцыю і з якого боку ён вернецца. Але абавязкова вернецца, бо гэта духовныя законы гэтага свету. Хочу пагутарыць пра кепскія сцэнары, і адзін з такіх сцэнароў, з'яўленне на тэрыторыі Беларусі вайсковага кантынгенту Расіі буйнога 100 ці 150 тысячаў, і што яны з лукашэнкаўцамі пойдуць на Балтыю. Відавочны сцэнар, адрэзаць Балтыю ад Сувалкаўскага калідора, натаўскія войскі там не разгарнуліся,
збіраюцца толькі разгартанне пачаць у 25-м годзе, по-мойму, падарунак для Пуціна. А потым, калі ім атрымаецца правесці гэтую аперацыю пад прыкрыццём ядзернай зброі, махаючы ядзернай дубінкай, ужо там перамаўляцца пра нейкія міры і дабівацца там замарозкі. Што вы пра гэта думаеце? Магчымы сцэнар? Калі там побачаць прызнакі таго, што збіраюцца ўжо десяткі тысяч вайскоўцаў, в першую чаргу Расійскай Федэрацыі, гэта будзе абсалютна заўважна. Хутка такія сілы сканцэнтраваць, перакінуць немагчыма. Ну, мы ведаем з адкрытых крыніц, што балтыйскія краіны зараз актыўна рыхтуюцца к абароне, к абарончым дзеянням. У іх размяшчаюцца войскі НАТО, размяшчаюцца розныя сілы і сродкі. І еще такі аспект. Так, у іх зараз ёсць жадаючыя ідыоты, которые там за 200 тысяч рублей готовы воевать в Украине, магчыма, в Балтыі, ці куда их там пошле товарищ Путин. Але ж мы павінны взять до уваги, что а на чым им воевать і з чым воевать. У іх зараз то, что они выкарыстоўваюць в Украине, так называемых банзай-атаках, все меньше и меньше заўважана менавіта боевой техники нават радянского узору. Люди едут в атаку на нейкіх байках, на нейкіх гольфкарах, на нейкіх там, ну, на одну БМП ці танк могут сесці цэлым взводам. Гэта сведчыць про то, что у іх падходзяць запасы нават радянского металлолома, з якога они шляхам каннібалізму збіралі з 3 адзінак технікі одну, яны падходзяць до свайго лагічнага завяршэння. А пуцінская прамысловасць, она не ў стане аднаўляць страты, якія зараз несе пуцінская арда в Украине. Ну, разам з тым, раней вы самі расказвалі, звярталі ўвагу на тое, як праводзілі вучэнні, выпрабоўвалі сістэму РЭП і лягла мабільная сувязь там у пэўнай частцы Польшы, у Літве, ну было ж такое, так? Ленінградскі вайсковы округ, значыцца, вот это вот заснавалі, войскаў там няма, но это ж таксама робіцца пад задачы пад Балтыю. Ну і там ствараюць розныя там дэсантна-штурмавыя брыгады, это відавочна не для Украіны. Ну рыхтуюцца, відаць, разглядаюць гэты сцэнар все-таки нападу на Балтыю, акупацыі Балтыі. Ну наколькі это імаверна ўвогуле, як вы думаеце, ці менш чым 50%? То, что генштабы розных краін разрабляют розныя сцэнары, гэта цалкам нормально. Яны разрабляют такі сцэнары, я думаю, нават не адзін. Гэта расейцы. А в той же час штабы НАТО разрабляют сценарии по обороне и контрдеяниям. Тут же не ідзе гульня только с одного боку. На поле боя ситуация в Украине показала, что техника заходнего узора, она нашмат по своих ТТХ, по своей сучасности, она, ну, вельми опережая российскую промысловость. Тому я б не казал так однозначно, что нават калі адбудзецца нейкая такая правокацыя, ці нават удар, что гэта будзе нейкая катастрофа для краін Балтыкі ці Польши. Час покажа. Яны в свой час сказали, что за 3 дня Украину возьмут, а калі трэба до Ла-Манша дойдуць. Ну нешта у іх пошло не зусім так. Ну бачыце, праблема просто ў тым, выйдзе ў іх ці не выйдзе, это просто перспектывы пекельнай вайны ў Беларусі, удары па Беларусі, вось у чым небяспека для нас. Спадар Вадзім, ядзерная зброя ў Беларусі. Мы не ведаем, ёсць яна, няма яе. Ну не просто так падымаецца гэтая тэма. Інфраструктура пад эту ядзерную зброю падрыхтаваная, амерыканцы пра гэта пішуць. Ну і відавочна, што нейкія планы ёсць, так, калі што, у выпадку чаго удары ў адказ па Беларусі. Тут і гэтыя вайсковыя базы, важная для патэнцыйнай ядзернай вайны ў Беларусі, так ці інакш будуць наносіцца ўдары. Ну што вы думаеце пра такія сцэнары? Знаете, ёсць такая прымаўка, што калі насупраць вас ідзе вар'ят, точыць нож і кажа, што у нас зарэжа, то трэба яму верыць. Тое самае можна некаторую алегорію перенесці на эту ядерную зброю у вар'ята Лукашэнкі, которую мы с вами разумеем, не зусім психічна здаровы. Небяспека, безумоўна, ёсць, небяспека эскалацыі ёсць. Якім чынам яны будуць гэта выкарыстоўваць, я не магу зараз вам казаць, потому что гэта агульнае напружанне для всего рэгіёна. Я думаю,
нават звычайным людям гэта зразумела. Мне просто мало верагодным бачыцца сцэнарый, што калектыўны захад можа пайти на прэвентыўныя крокі, каб зменшыць гэту небяспеку. Там розныя маглі быць дзеянні, але пакуль што, мне здаецца, гэта крайне малаверагодна. Ну так, фактор беларускага балкона, по-моему, яны не ўлічваюць, разбірацца з гэтым не збіраюцца. Спадар Вадзім, ну я дарма вот палохаю людзей, там магчымая ядравая катастрофа, наступ з Беларусі на Балтыю, вайна ў Беларусі. Як вы думаеце, які ну такі самы рэалістычны сцэнар па нашай краіне? Да чаго людзям рыхтавацца? Супакоіцца і выдохнуць ці не? Мы в великай небяспецы насамрэч беларусы, тому што мы уже праз диктатора, які падпісаў хаўрусы, палітычныя і вайсковыя з Расійскай Федэрацыі, якая развязала жахлівую вайну, якой еще не было на планеце пасля другой сусветнай вайны. Таму я думаю, гэта уже закранула беларусаў, яшчэ закране. Беларусам трэба найперш рыхтавацца да таго, што рана ці позна перад всеми нами паўстане такое пытанне. Гэта пытанне деоккупации, вызволения нашей краины. Мне відавочна, что на любые агрессивные кроки с боку Беларуси ці супольные разом с Российской Федерацией будет коллективный отказ Захада. Я зараз не буду расписывать, что это такое, але войсковые люди, они разумеют, в чем будет заключаться этот отказ. Нават конвенційной зброи. Это будет просто, ну скажем так, певные подразделения и певные там системы узброения, они просто зникнут в вельми короткий термин. Потому что силы НАТО непоравнально больше могутные, чем силы объединенные Российской Федерации и Беларуси. Рация. Спадар Вадзім, вы ўжо паднялі тэму, што ўсё адно давядзецца праводзіць дэакупацыю Беларусі. На канале «Рацыя» праходзілі дэбаты паміж палітычнымі апанентамі. Там вось быў Іван Краўцоў, бабарыканец, там функцыянер каардынацыйнай рады, і Максім Дзенісевіч, гэта ваяр, ну, чалавек, які робіцца вядомым. Я шчыра вам скажу, што глядашу гэтыя дэбаты, ну проста не цікава глядзець, калі пра нейкія палітычныя суб'екты дымсілаў, ну проста людзі это вельмі слаба глядзяць, але паднялі вельмі цікавую тэму. Беларускага вызвольнага войска была спрэчка, дыскусія, ну і вельмі многія там палітыкі з дымсілаў, актывісты лічаць, што эту ідэю немагчыма рэалізаваць, таму што патэнцыял вот назбіраць у гэтае вызвольнае войска все адно ты не зможаш больш, чым ёсць лукашэнкаўцаў. Няма палітычнай волі Украіны, Польшы, Літвы, каб спрыяць гэтым праектам. Час марнуецца, ну і там і зайсці на тэрыторыю Беларусі будзе немагчыма. Ну што вы пра гэта думаеце? Якім чынам тады можна правесці дэакупацыю? Я скажу на своем уласном досведе, на своем прикладе. Я в 2014 году приехал в Украину. И спочатку долучился до украинских доброходников, потом мы створили тактичную группу «Беларусь». Так вот, на те часы это было амаль немагчыма усведомить, что некие парамилитарные групповки сами на свой рызык и першими вступят в бой на оборону территориальной целостности и незалежности Украины. Мы ведаем, в яком складаном ситуации была держава тогда, в якой ситуации были силовые структуры Украины. Менавіта неабыякавыя громадяне, они и пошли в эти структуры, как фактично выконать то, что у них прописано по Конституции. Любой громадянин мае право боронить свою Украину. Что тычется перспективы белорусской вызвольной армии, я думаю, там это блок воля, который идет другим по номеру списом, и они там нормально распавядаюць, у іх программа расписана, хоть она и короткая, але уже люди могут почитать первые кроки. Такие прикладно вызвольные армии неодноразово створались подчас истории и Первой, и Другой сусветной войны. С допомогой менавіта таких армий были адроджены целые державы, и они вернули свою незалежность, в тым ліку и Польшу, в тым ліку і краіны Прыбалтыкі. І таму казаць, што гэта немагчыма, ну, як мы ведаем, тыя, хто трохі цікавіцца гісторыяй, гісторыя ідзе па спіралі. То, што немагчыма было вчора, становіцца магчыма завтра. Мы таксама не думалі, не прагназавалі, што
калісьці в Украіне паўстання нацыянальная адзінка беларуская полк Каліновскі. Да, мы зараз входзім в склад ЗСУ, але все роўна гэта ўжо братэрства, якое будзе існаваць і па-за ЗСУ, ці нават неяк зменяцца абставіны, мы маем уже падрыхтаваных, вышкаленых хлопцаў, которые еще 2-3 гады абсолютно не имели такого досвіду. Беларусы упершыню за 100-гадовую историю наўпрост воюют со своими стародавними ворогами Российской империи. Мы их знищаем и берем в полон. Наконт стварэння беларускай вызвольнай армии в Европе. Я больш чым перакананы, што ў выпадку агрэсіўнага сцэнарыя нападу на краіны Балтыкі і Польшу, гэтыя краіны дазволяць беларусам ці зрабіць свае беларускія аб'яднанні в рамках войскаў падпарадкавання войскам гэтых краін, ці ўліцца в іхную армію. Бо там на рахунку будзе кожны боец, кожны человек, который может со зброей в руках боронить незалежность гэтых краін. Ну і вам напишуць каментатары, што лукашэнкаўцы рыхтуюцца да такога сцэнара. Гэта відавочна, па-мойму, так. Стварэнне розных спецназаў. Яны разумеюць, што это можа быць адзіны варыянт і рыхтуецца. І іх там, дзесяткі тысячаў. І вядзецца такая інтэнсіўная падрыхтоўка. Мы гэта бачым з медыя. Тут дзесяткі тысячаў людзей наўрад ці набяруцца. Якім чынам тады можна правесці дэакупацыю? Спытаюцца ж скептыкі пра гэта. Я скептикам откажу, что поцікавьтесь спецназами и телоховниками Каддафи. Так вот, коли Каддафи брали, докладнее, коли он стал утекать со своей столицы с Триполи, кудись они просто зникли. И спецназы, и телоховники, и телоховницы, у которого их было 1000. Вот знаете, вот есть такие парадоксы в истории. Есть нават, кто старейший веком, мы проживали часы развалу Советского Союза. Со шматмиллионными спецназами, не спецназами, войском, спецслужбами и так далее. Зникло все, як некий дым. Ветром здзьмула. Рацыя. Пра актуальную сітуацыю ў Беларусі. Значыцца, маем тэрор і рэпрэсіі, што б не пісалі там некаторыя каментатары, не чапайце нас, Лукашенко маладзец, вайны няма, все стабільна, дабрабыт хорошы, вось пра сёння это ўжо гаварылі. Так? Это кажуць менавіта з-за тэрору і рэпрэсіяў, гэта тэхналогіі страху, гэта першая складовая. Так? Другая складовая, гэта масіраваная прапаганда. То бок яны не могуць глядзець там незалежныя сродкі масавай інфармацыі, хоць не ўсе з іх незалежныя сапраўды, так? Вось, але не могуць глядзець, за это просто могуць пасадзіць, глядзяць вот эту расійскую прапаганду крэмлёўскую, лукашэнкаўскую прапаганду, гэта ўплывае на людзей. І трэці момант, што, магчыма, з Беларусі выехала, даходзіць такая інсайдерская інфармацыя, не бывае дыму без агню. Кажуць, што ў Беларусі ўжо жыве там 8 мільёнаў чалавек, прыводзяцца лічбы 7,5 мільёнаў чалавек, што там выцекі інфармацыі. У кожным разе сітуацыя небяспечная, нават без вайны. Стратэгічна, краіну можна проста страціць. Да гэтага дадаецца рызыка, што можа адбыцца паўнавартасная вайна ў Беларусі. А калі не вайна, то анексія. Всё да гэтага ідзе. Спадар Вадзім, губляем краіну? От калі шчыра. Глядите, для нас важно то, что часово мы можем згубіць юридично Беларусь, але де-факто беларусы як палітычная нацыя уже адбыліся. Гэта не бравада, я просто кажу нават на сваём жыццёвым досведзе, што калі мы, пачынаючы там з канца 90-х, вошли в этот палітычны актывізм, то я памятаю, што беларускамоўных было, может быть, там десятки, с моего оточения, сотни, может быть, да. Зараз мы бачим, что выехала активно, пассіянарная, белорусская, великая колькость народу в бяспечныя краіны. И я могу провести параллель с украинцами, которые, калі, як і мы, трапілі в Российскую империю, але яны трапілі не все в Российскую империю. Беларусь цалкам была аннексована, а в Украине заховалась Галичина. Это краина, которая потрапила в Австро-Угорщину
где, в принципе, были умовы для развития и украинской мовы, и украинской национальной церкви, и интеллигенции, и украинского бизнеса. И вот эта галичина, и она стала импульсом, и до сих пор тримає такі рей, откуда українці просто черпали свої сили і для визвольних змагань, і для відновлення незалежності. Так ось така зараз пасіонарна кількість білорусів в Європі, і не тільки в Європі, і вона дає нам можливість навіть в короткотерміновій перспективі вельми хутко відродити як білоруську Україну і повернути назад юридично страчену незалежність. На сьогоднішній час я лічу, що Білорусь окупована країна. Люди крыўдзяцца, што вот вы нас абнадзейваеце, нічога не адбываецца, все робіцца горш і горш. Скажыце шчыра, вы верыце, што перамены ў Беларусі будуць, ці ёсць імавернасць, што мы страцім краіну? Я верю в то, что перемены в Беларуси будут. Я просто зараз не могу сказать, за какие термины они будут. Потому что, когда только началась война в Украине, у нас были певные прогнозы, как она будет развиваться. Але бачите, мы сподівались на одні сценарії, ми як патріоти Білорусі, сподівалися як могучей, щоб Україна перемогла добитися до окупації, вертання на кордони 91-го року до окупації Білорусі. Трошки зараз іде по іншому сценарію. Тут просто включені в гульню глобальні гульці, у яких трохи інші плани, які відрізняються від наших чекань. Тому ми можемо робити те, що в наших силах. І ми робимо те, що в наших силах. Головне, це не втратити орієнтири. Це орієнтири на білоруську національну незалежну Україну, нашу, по сутності свою білоруську. Тому, коли ми маємо ці орієнтири, рано чи поздно ми прийдемо до цієї країни. По-чоловічі хочеться як мога хучей. Да, нехто у боротьбі з режимом останні 3 роки, 4, а нехто вже 30 років. Як Зенон Станіславович, наприклад, Позняк, то він там амаль все своє свідоме життя в цій боротьбі. Безумовно, нам всім хочеться, але то, що для чоловічого життя вельми шмат, для історії це одно імгнення. Ну, Зенон Станіславович Пазняк якраз таки апісвае пазітыўныя сцэнары на будучыню, а гэта чалавек, які стратэгічна тое, што гаворыць, збываецца, гэта абнадзейвае. Але шчыра скажу вам, спадар Вадзім, мы з вами запісвалі перадачу ва ўкраіне год таму, і тое, што адбываецца сёння, я тады не бачыў гэтага нават у страшным сне. І ведаеце, увогуле, пабыўшы вось за межамі Беларусі, паглядзеўшы на суб'екты дэмсілаў, ну, такое вось зараз уражанне, што не варта на гэта разлічваць па сітуацыі на сёння. І паглядзеўшы на захад, ну, здаецца, сур'ёзныя ў іх ёсць праблемы з міраглядам, пэўны крызіс, адсутнасць там стратэгічнага бачання. Всё добра з экалогіяй, але не всё добра з вайсковымі пытаннямі. Ну і настрой не найлепшы, ну, застаецца спадзявацца на Господа, вось хто можа рабіць цуды, і паглядзім, будь-што будзе, але мы павінны быць падрыхтаваныя. Безумоўна, мы памятаем, як разваліваўся Савецкі Саюз, і як пэўныя дзеячы з захаду, напрыклад, той же Кісінджер, яны не вельмі жадалі гэтага працэса, і там нават велись перамовы з Гарбачовым, з іншымі дзеячамі наконт таго, каб гэту імперію захаваць. Але лёс, гісторыя, як вы кажаце, Бог, яны трошки по-іншаму распарадзіліся. І гэта краіна просто знікла, нават не гледзячы на жаданне, як кажуць, сильных міра сего. Ну і як паказвае гісторыя, пэўныя рэчы могуць адбыцца па шчалчку пальца. Спадар Вадзім, жыве Беларусь? Жыве вечна і будзе жыць.